Вітаю! Сёння мы паглыбімся ў саму сутнасць велікоднага паслання. Давайце разам пройдзем гэты шлях ад поўнай таямніцы пустой грабніцы да неверагоднага адкрыцця, якое змяніла ход гісторыі. А дапаможа нам у гэтым аналіз Марі-Ноэль Табю. Усё пачынаецца менавіта з гэтых слоў. Уявіце сабе, гэта не словы надзеі. Не, гэта крык поўнай разгубленасці, нават панікі, які вырываецца ў Маріі Магдалены. Яна суткнулася з чымсьці невытлумачальным, цела проста знікла. Менавіта з гэтай кропкі адчаю і пачынаецца ўся велікодная гісторыя. Такім чынам, першая сцэна. Яна разгартаецца ў цемры, у нявызначанасці, як гэта апісана ў Евангеллі паводле Яна. Гэта яшчэ зусім не момант радасці, гэта момант сапраўднага шоку. Ведаеце, Евангелія невыпадкова падкрэслівае гэтую дэталь. Было яшчэ цёмна. І вось менавіта ў гэтую непраглядную цьму, як адзначае каментарый, прабіваецца першы праменчык святла ў васкрасення. Прамень надзеі там, дзе, здавалася б, яе ўжо проста не магло быць. І тут адчуваецца нейкая неверагодная тэрміновасць. Гэта не спакойная прагулка, а самая сапраўдная гонка. Два вучні літаральна зрываюцца з месца, каб на ўласныя вочы ўбачыць тое, што гучыць так трывожна і проста неверагодна. Ну вось, пасля першага шоку і панікі надыходзіць час для, скажам так, расследавання. Вучні пачынаюць вельмі уважліва вывучаць першыя доказы, пакінутыя на месца здарэння. І вось тут пачынаецца самае цікавае. Гэта ж не проста пустая прастора. Кожная дэталь мае велізарнае значэнне. Палотны не скінуты абы-як. Не, яны ляжаць роўненька. А хустка для галавы, яна акуратна згорнута і ляжыць асобна. Ну, гэта зусім не падобна на карціну паспешлівага выкрадання. Пагадзіцеся. І тут крыецца простая логіка каментарыя. Сцэна ў грабніцы сведчыць не пра нейкі гвалт ці крадзеж, а пра спакойны, асэнсованы сход. Сам парадак рэчэй літаральна крычыць, што версія пра выкраданне тут не працуе. І вось ён, той самы пераломны момант. Іншы вучань, хутчэй за ўсё, Ян, бачыць гэтыя доказы, гэтыя палотны, якія ляжаць без цела, і для яго гэтага аказваецца дастаткова. Гэта першы момант веры, які нараджаецца не з-за таго, што хтосьці з'явіўся, а менавіта з-за пустой грабніцы. Гэта абсалютна вырашальны момант. Вера нарадзілася з таго, што яны ўбачылі на ўласныя вочы, а не з нейкіх тэарэтычных разваг. Гэта тое, што пазней святы Ансельм сфармулюе так: трэба верыць, каб разумець. Разумееце, спачатку прыходзіць вера, і толькі потым поўнае асэнсаванне. Добра, а цяпер давайце крыху адыдзем ад асабістага адкрыцця ла грабніцы і паглядзім на яго глобальныя, сусветныя наступствы, як іх тлумачыць апостал Пётр. Бо гісторыя выходзіць далёка за межы Єрусалема. Толькі ўдумайцеся, які рэвалюцыйны кантэкст. Пётр, юдэй, пераступае парог дома рымляніна, язычніка. У той час гэта было парушэннем глыбокіх культурных і рэлігійных межаў, і ён робіць гэта, каб падзяліцца неверагоднай навіной. Вось гэтая схема вельмі яскрава паказвае ўвесь маштаб зменаў. Пасланне, якое раней было адресавана, па сутнасці аднаму народу, раптам становіцца універсальным. Кожны, хто верыць. Гэтая простая, але магутная фраза мяняе абсалютна ўсё. Вось яна. Самая сутнасць пропаведзі Пятра, якая стане падмуркам усяго ранняга хрысціянскага вучэння. Гэта не проста гісторыя пра ўваскрасенне. Не, гэта аб'яўшэнне абсалютна новай рэальнасці для ўсяго чалавецтва. Добра, але што ўсё гэта азначае на практыцы? Ну, як гэтая вера павінна змяніць жыццё канкрэтнага чалавека? Адказ на гэтае пытанне мы знойдзем у вучэнні святога Павла. Для апостала Павла уваскрасенне гэта не проста нейкая падзея з далёкага мінулага. О не, гэта рэальнасць, якая адбываецца тут і цяпер для кожнага верніка. У духоўным сенсе трансфармацыя ўжо адбылася. Павел выкарыстоўвае вельмі яркую, зразумелую метафору з габрэйскай Пасхі. Як перад святам дом старанна ачышчалі ад любой старой закваскі, так і стары грэшны лад жыцця трэба, так бы мовіць, вымесці са свайго сэрца.
Новае жыццё – гэта як прэсны чысты хлеб, сімвал чыстаты і праўды. І гэта проста бліскуча ілюструе тое, што тэолагі называюць прынцыпам «ужо, але яшчэ не». Ператварэнне – гэта адначасова і тое, што нам ужо дадзена, і тое, над чым трэба працаваць кожны дзень. Яно ўжо адбылося ў Хрысце, але яго трэба рэалізоўваць у сваім жыцці. Гэта вельмі важнае ўдакладрэнне, каб не было непаразуменняў. Павел не заклікае да нейкіх уцёкаў ад свету. Ён заклікае да яго абнаўлення знутры, да таго, каб жыць звычайным жыццём, але рабіць гэта незвычайным, цалкам новым спосабам. Ну і напрыканцы, давайте разгледзім адну вельмі магутную метафору з псальмаў, якая нібы нітка звязвае ўсю гэтую гісторыю ў адно цэлае. Каб зразумець усю моц гэтай метафары, трэба ўсвядоміць, што углавы камень – гэта не проста адзін з многіх камянёў. Не, гэта аснова аснов. Гэта тое, на чым усё трымаецца. Без яго увесь будынак проста абрынецца. Гэта цэнтральная цытата з Псальма 117, якую сам Езус адносіў да сваёй уласнай гісторыі. Уявіце, тое, што лічылася непатрэбным, што было адкінута, раптам стала самым важным. Вось у гэтым і ўся сутнасць. Адкінуты людзьмі, але абраны Богам. Гэтая метафора проста ідэальна падсумоўвае ўвесь шлях Езуса. Ад поўнага адпрычвання да ўстанаўлення ў якасці падмурка для новага чалавечства. І наш разбор мы завяршаем менавіта гэтым пытаннем. Бо, як мяркуе крыніца, самы пераканаўчы доказ уваскрасення – гэта не нейкія гістарычныя тэксты. Гэта глыбокае, радыкальнае ператварэнне жыцця людзей і цэлых супольнасцяў. Менавіта ў іх змененых лёсах можна ўбачыць, што Езус сапраўды жывы.